Кормак Маккарті. Дарога. Раман. Пераклаў з англійскай Сярж Мядзведзеў. Чытае Віталь Краўченка. Прысвячаецца Джону Фрэнсісу Маккарті. Прачнуўшыся ў лесе ў цемры і холадзе ночы, ён працягнуў руку і намацаў дзіця, якое спала побач. Ночы цямнейшыя за саму цемру, а кожны новы дзень шарэйшы за прамінулы. Нібыта халодная глаўкома, што паступова туманіць вочы. Ягоная рука ўздымалася і апускалася з кожным каштоўным уздыхам. Ён скінуў тэнт і ўстаў у смярдзючым шматці ды коўдрах і паглядзеў на ўсход, але святла было ані знаку. Ён абудзіўся ад сну, у якім вандраваў па пячоры, куды яго за руку прывяло дзіця. Святло іхняй лямпы гуляла па мокрых нацечных сценах, і яны нібы пілігрымы спаданняў, праглынутыя і пакінутыя ў вантробах нейкай гранітнай пачвары. Глыбокія каменныя дымаходы, у якіх капала і спявала вада, бесперастанку адбіваючы ў цішыні хвіліны, гадзіны, дні і гады гэтага свету. А потым яны апынуліся ў вялізнай каменнай зале з чорным пракаветным возерам. Неведамая жывёліна на тым беразе вытыркнула слінявую пашчу з нацечнай ванны і ўтаропілася ў святло сляпымі, змярцвелымі, белымі, як павучыныя яйкі, вачыма. Яна паварочала галавой над самай вадой, быццам вынюхвала нешта, чаго не магла ўбачыць. Скурчаная, бледная, голая і паўпразрыстая. Цені ад ейных гіпсавых костак на скалах за спінай. Кішкі, тахкае сэрца. У цьмяным шкляным каўпаку пульсуюць мазгі. Яна пакруціла з боку ў бок галавой і ледзьве чутна прастагнала. Затым адхіснулася і бязгучна скокнула ў цемру. Калі неба крыху зашарэла, і ён устаў і, пакінуўшы хлопчыка спаць, выбраўся на дарогу. Потым прысеў на кукішкі і агледзеў краявід на поўдні. Бясплодны, бязбожны і немы. Падумаў цяпер кастрычнік, але няпэўна. Ужо колькі год ён жыў без календара, яны рухаліся на поўдзень. Яшчэ адну зіму ім тут не перажыць. Калі развіднела даволі, ён узяў бінокль і абсачыў даліну. Усё патанала ў змроку. Пухкі попел свавольна віхрыўся па-над асфальтам. Пачаў вывучаць краявід, адрэзкі дарогі паміж адмерлых дрэваў. Шукаў які-небудзь колер, які-небудзь рух, які-небудзь слупок дыму. Ён апусціў бінокль і сцягнуў баваўняную маску і абцёр тыльным бокам далоні нос і прыняўся аглядаць краявід ізноў. Сядзеў і глядзеў у бінокль, назіраючы, як попельнае святло згушчаецца над зямлёй. Адзінае ведаў напэўна. Усё для яго трымаецца на дзіцяці. Калі той не слова Бога, то Бог не мы, казаў ён. Калі ён вярнуўся, хлопчык усё яшчэ спаў. Ён сцягнуў з яго сіні тэнт і склаў і аднёс у вазок супермаркета, а вярнуўся з талеркамі, пакецікам кукурузных кексаў і пластыкавай бутэлькай сіропу. Разаслаў на зямлі цырату, якая была ім замест стала, і расставіў на ёй усё. І дастаў за пояса пісталет і паклаў побач. І сядзеў ды глядзеў, як спіць хлопчык. Уначы ён зняў маску, і цяпер яна загубілася недзе паміж коўдраў. Ён разглядаў хлопчыка і пазіраў час ад часу праз дрэвы ў бок дарогі. Тут не было бяспечна. Іх можна было ўгледзець з дарогі пры дзённым святле. Хлопчык паварушыўся пад стосам коўдраў, расплюшчыў вочы. «Здароў, тата», — сказаў ён. «Я тут». «Бачу». Ужо праз гадзіну яны ішлі па дарозе. Ён каціў перад сабой вазок, у абаіх за плячыма ранцы. У ранцах толькі самае неабходнае, на выпадак, калі давядзецца кінуць вазок і бегчы. Да дзяржання вазка прычэплена храмаваная люстра ад матацыкла, каб сачыць за дарогай ззаду. Ён падцягнуў заплечнік вышэй і агледзеў спустошаны краявід. На дарозе нікога. Унізе ў даліне шарэў серпанцін ракі, выразна акрэслены і нерухомы.
Пасохлыя трыснягі па берагах. «Ты як, нармальна?» – спытаў ён. Хлопчык кіўнуў. У сталёвым святле яны рушылі скрозь попел, шоргаючы па асфальце, і адзін аднаму былі цэлым сусветам. Яны перайшлі цераз раку па бетонным мосце і праз колькі міль натрапілі на запраўку. Спыніліся пасярод дарогі і назіралі. «Думаю, варта зайсці праверыць», – сказаў мужчына. «Хадзем паглядзім». Трава пад нагамі клалася ў пыл, мінулі разбіты асфальт паркоўкі і падышлі да цыстэрны. Накрыўка скручаная. Мужчына прыпаў да зямлі на локці і панюхаў трубу. Але ад паху бензіну застаўся хіба ўспамін, слабы і затхлы. Ён устаў і агледзеў будынак. Заправачныя пісталеты ў калонках дагэтуль на сваіх месцах. Шыбы цэлыя. Дзверы ў бокс тэхабслугі адчыненыя. Ён зайшоў. Ля сцяны металёвая шафа пад інструмент. Павыцягваў шуфляткі, але нічога карыснага ў іх не было. Храпавік, тарцовыя плешкі на паўцалі. Агледзеў гараж. Металёвая бочка смецця. Зайшоў у кантору. Усюды попел і пыл. Хлопчык чакаў на выхадзе. Жалезны стол, каса. Старыя аўтамабільныя даведнікі, распухлыя і набраклыя. Дах працякае. Брудны лінолеум уздыбіўся. Ён падышоў да стала і спыніўся. Узяў слухаўку і набраў стары бацькоўскі нумар. Хлопчык сачыў за ім. «Што ты робіш?» – спытаў ён. Адышоўшыся ад запраўкі на чвэрць мілі, ён раптам спыніўся і паглядзеў назад. «І чым мы думаем?» – сказаў ён. «Трэба вярнуцца». Ён скаціў вазок у канаву, каб не было відаць, і абярнуў. Яны пакінулі ранцы і вярнуліся да запраўкі. У гаражы ён заваліў на бок сталёвую сметніцу і выцягнуў адтуль усе пластыкавыя бутэлькі з-пад маторнай алівы. Яны ўселіся на падлогу і сталі сцэджваць з іх рэшткі, а потым пакінулі перакуленымі на паддоне, каб усё сцякло. І гэтак набралі амаль паўкварты. Ён закруціў каўпачок і абцёр бутэльку анучай і ўзважыў яе ў руцэ. Паліва для капцілкі. Хоць трохі святла доўгімі шэрымі змярканнямі і світанкамі. «Зможаш мне пачытаць?» – сказаў хлопчык. «Праўда, тата?» «Вядома ж», – адказаў ён. «Пачытаю». На тым баку рачной даліны дарога праходзіла праз дашчэнту выпаленую зямлю. Абапал тырчалі бязрукія абвугленыя камлі дрэваў. Попел лётаў панад дарогай, і к воласку голіў вецер скрозь правіслыя кутасы аголеных правадоў, нацягнутых між пачарнелых ліхтарных слупоў. Згарэлы дом у прагале і лугавы прасцяг за ім, бясплодны і шэры. Рудая гразюка так і няскончаных дарожных работ. Воддаль шчыты з рэкламай матэляў. Усё як калісьці, толькі выцвіла і аблезла. Яны спыніліся на пагорку перадыхнуць. Халодна і вецер. Ён паглядзеў на хлопчыка. «Я нармальна», – сказаў той. Мужчына паклаў руку яму на плячо і кіўнуў на прастору, што разлягалася перад імі. Дастаў бінокль з вазка і, не сыходзячы з месца, агледзеў раўніну. Абрысы горада ў шэрай далечыні. Нібыта эскіз вугалем на брудным шматку паперы. Няма за што зачапіцца воку, ані дымку. «Можна я пагляджу?» – спытаў хлопчык. «Канешне, можна». Прыхінуўшыся да вазка, хлопчык навёў рэзкасць. «Нешта відаць?» – спытаў мужчына. «Не», і апусціў бінокль. «Дождж ідзе». «Бачу», – сказаў мужчына. Яны прыхавалі вазок у канаве, прыкрыўшы тэнтам, і падняліся па схіле паўз цёмныя слупы дрэваў да каменнага выступу ў скале. І селі пад ім і глядзелі, як дождж засцілае даліну шэрай смугой. Вельмі халодна. Яны прыгарнуліся адзін да аднаго, накрыўшыся коўдрамі паверх вопраткі, і сядзелі. Па некаторым часе дождж перастаў, і чуваць было толькі, як кроплі падалі з дрэў. Калі праяснела, яны спусціліся да вазка і сцягнулі тэнт. І дасталі коўдры і ўсё неабходнае для начлегу. Затым падняліся назад і ўладкаваліся пад скалой у засохлай гразі. І сеўшы, мужчына абняў хлопчыка, каб неяк яго сагрэць.
Яны захуталіся шчыльней у коўдры і назіралі, як безыменная цемра зацягвае ўсё вакол. Шэры абрыс горада знік, нібы здань у начным змроку. Ён запаліў лямпу і адставіў яе падалей ад ветру. Яны вярнуліся на дарогу, і, узяўшы хлопчыка за руку, ён павёў яго на пагорак, дзе акурат з дарогі адкрываўся добры від на поўдзень. Неба цямнела, дзьмуў вецер. Яны стаялі захутаныя і вышуквалі хоць які агеньчык кастра або лямпы. Але дарма. Капцілка ў скале на схіле трымцела ледзь бачнай плямкай святла. Яшчэ крыху пастаяўшы, пайшлі назад. Ніякага вогнішча ў такой макрэчы. Пад'елі халодным, што было, і влегліся спаць, паставіўшы між сабой лямпу. І ён дастаў кнігу, але хлопчык занадта стаміўся, каб нешта слухаць. «Можна пакінуць лямпу, пакуль я не засну?» – спытаў ён. «Вядома ж, можна». Але заснуць ён не мог. Праз некаторы час павярнуўся і паглядзеў на мужчыну. Ягоны твар у бляклым святле, увесь у чорных падцёках пасля дажджу, нібы ў старасвецкага трагіка. «Можна спытаць?» – загаварыў ён. «Вядома ж, можна». «А мы памром?» «Калісьці, але не цяпер. А цяпер мы ідём на поўдзень?» «Так». «І там будзе цёпла?» «Так». «Ладно». «Што ладно?» «Нічога. Проста. Спі давай». «Ладно. Я патушу лямпу, добра?» «Ага». І потым у цемры. «Можна яшчэ пытанне?» «Вядома ж, можна». «Што ты будзеш рабіць, калі я памру?» «Калі ты памрэш, я таксама памру адразу». «Каб быць са мной?» «Так, каб быць з табой». «Добра». Ён ляжаў і слухаў, як капае з дрэваў вада. Голы камень і толькі. Холад і цішыня. Попел памерлага свету, падхоплены золкім ветрам, ляціць у пустату. Ляціць і ападае. І зноў ляціць. Усё пайшло пад адхон. Бездапаможна павісла попелам у паветры. Але яшчэ дыхае. Коратка і дрыготка. Вось бы мне сэрца як камень. Ён прачнуўся яшчэ да відна і глядзеў, як займаецца шэры золак. Павольны і напаўцёмны. Устаў, пакуль хлопчык спаў, і нацягнуў чаравікі, і, загарнуўшыся ў коўдру, пайшоў у лес. Спусціўся ў расколіну ў скале і прыпаў да зямлі. І кашляў. І кашляў даволі доўга. А потым укленчыў у попеле і падняў да цьмянага неба твар. «Ты там?» – спытаў ён. «Калі я цябе нарэшце ўбачу? Ці ёсць у цябе шыя? Я б цябе тады прыдушыў. Ці ёсць у цябе сэрца? Каб цябе чэрці, ці ёсць у цябе душа?» «О Божа!» – прашаптаў ён. «О Божа!» Апоўдні наступнага дня яны зайшлі ў горад. Пісталет увесь час пад рукой на тэнце паверх васка. І хлопчык поруч. Горад амаль увесь згарэў. Ніякіх прыкмет жыцця. Машыны на вуліцах пад слоем попелу. Усё пакрыта попелам і пылам. Сляды ў скамянелай засохлай гразі. Высмаглы скурады косці, труп у дзвярах лыбіцца ў пустату. Ён прытуліў хлопчыка да сябе. «Запомні, усё, што бярэш да галавы, там назаўжды застанецца», – сказаў ён. «Падумай аб гэтым. Ну нешта ж ты забываеш, не?» «Канешне. Мы забываем тое, што хочам помніць, і помнім тое, што хочам забыць». За мілю ад дзядзькавай фермы было возера, куды яны з дзядзькам хадзілі ўвосень па дровы. Ён сядзеў на карме чаўна, апусціўшы руку ў халодны струмень, а дзядзька веславаў, упіраючыся нагамі ў стойкі. На ім саламяны брыль і чорныя шаўровыя чаравікі, і кукурузная люлька ў роце з тонкай ніткай сліны на канцы чашы. Ён абярнуўся і зірнуў на той бераг,
і, прыціснуўшы да грудзей вёслы, дастаў люльку з рота і абцёр рукавом падбароддзе. Бераг абселі бярозы, бляклыя косткі на фоне вечназялёнага ценю. Уздоўж вады навалена скурчаных пнёў, аблезлых і шэрых, рэшткі паваленых колішнім ураганам дрэў. Самі дрэвы даўно папілаваныя і вывезеныя на дровы. Дзядзька павярнуў човен і склаў вёслы. Яны дрейфавалі па мелізне, пакуль транец не ўрэзаўся ў пясок. У чыстай вадзе да гары пузам плаваў дохлы акунь. Жоўтае лісце. Яны пакінулі чаравікі на цёплым фарбаваным памосце і выцягнулі човен на пляж і выставілі на вяроўцы якар. Бляшанка з-пад саланіны, запоўненая бетонам і пасярэдзіне болт з вушкам. Ішлі ўздоўж берага, дзядзька аглядаў пні і пыхкаў люлькай. Цераз плячо у скрутку пяньковы канат. Урэшце выбраў. Навальваючыся на карані, яны дакулялі яго да вады. Штаны падкасаныя да калена, але ўсё адно намоклі. Яны прывязалі вяроўку да клямара на карме і павеславалі назад. Пень цялёпкаўся па вадзе следам. Ужо вечарэла. Адно метадычна парыпвалі і шаргаталі ўключыны. У вокнах на беразе запальвалася святло і адбівалася ў чорным азёрным люстры. Недзе гучала радыё. Яны не сказалі адзін аднаму ні слова. Найлепшы дзень усяго дзяцінства. Дзень, на які раўняюцца ўсе астатнія. Дзень за днём і тыдзень за тыднем яны валакліся на поўдзень. Самотныя і ўпартыя. Золкія ўзгор'і, алюмініевыя дамы. Час ад часу скрозь голы падрост прамільгаў унізе асфальт аўтастрады. З кожным днём усё халадней. Пераадолеўшы высакагорны праход, яны ўбачылі ўдалечыні вялізны заліў на поўдні. Уся зямля пагарэла, наколькі сягала вока. Пачарнелыя рысы скалаў узвышаліся над попельнай гладдзю, і клубы попелу ўздымаліся ў паветра і несліся над выпусташанай раўнінай. Пахмурае сонца, нябачнае ў імгле, крэсліла ў небе свой шлях. Колькі дзён брылі па гэтай затаўраванай зямлі. Хлопчык знайшоў крэйду і намаляваў сабе іклы на масцы і пакорліва пхнуўся следам. Адно з пярэдніх колаў вазка пачало хістацца. Што нам з гэтым рабіць? Нічога. Усё вакол было выпалена, і развесці вогнішча не было надзеі. Ночы даўгія і цёмныя, і халодныя, як ніколі. Ад холаду лопаліся камяні, ледзянела сэрца. Хлопчык дрыжаў у абдымках мужчыны, а той лічыў кожны ягоны кволы ўдых у цемры. Ён прачнуўся ад гуку далёкіх грымотаў і ўсхапіўся. Слабое святло, бескрынічнае і трапяткое, і пераломленае ў попельнай смузе. Ён расцягнуў тэнт над сабой ды хлопчыкам і доўга ляжаў і слухаў. Прамокнуць і больш не высахнуць без агню. Прамокнуць і ім не выжыць. Цямрэча, у якой ён часам сярод ночы абуджаўся, была сляпушчай і непралазнай. Цямрэча, у якой слухаць было балюча. Часта прыходзілася ўставаць, а не гуку, толькі вецер гудзеў голых счарнелых дрэвах. Ён уставаў і хістаўся ў гэтай халоднай аўтыстычнай цемры, выцягнуўшы рукі дзеля балансу, пакуль у мазгах шалёна круціліся вестыбулярныя вылічэнні. Старая гісторыя. Знайсці раўнавагу, нахіліся, упадзеш. І ён ішоў у нябыт і лічыў кожны шырокі крок, каб потым вярнуцца назад. Вочы заплюшчаныя, рукі вёслы. Раўнавагу адносна чаго? Чагосьці безыменнага ўночы, нейкай мацярынскай глыбіннай пароды, вакол якой з падарожнікамі ён і зоры. Нібыта вялізны маятнік у ратондзе, што безупынна штодзень запісвае рух сусвету, пра які, як не дзіўна, не ведае анічога, але ведае, што павінен гэта рабіць. 2 дні яны цягнуліся праз гэту попельную ялавіну, затым дарога ішла паўз горны хрыбет, няплоднае палессе абапал. «Пайшоў снег», — сказаў хлопчык. Ён паглядзеў неба. Самотная шэрая сняжынка падала долу. Ён падставіў далонь і сачыў, як яна знікае, апошняя аплатка хрысціянскага свету. Накрыўшыся тэнтам, яны ішлі далей.
Мокрыя шэрыя камякі з'яўляліся і падалі з ніадкуль. На ўзбочынах шэрая слота. З-пад мокрых наносаў попелу сплывала чорная вада. Болей ніякіх вогнішчаў на далёкіх горных хрыбтах. Крывавыя культы, відаць, пажэрлі самі сябе, падумаў ён. Па гэтай дарозе ніхто не праходзіў, ані разбойнікі, ані марадзёры. Па нейкім часе яны напаткалі прыдарожны гараж, стаялі ў дзвярах і глядзелі вонкі на шэрую абліваху на фоне горнага краявіду. Сцягнулі пару старых скрынь і зладзілі вогнішча на падлозе. Ён знайшоў нейкія інструменты і, перакуліўшы вазок, рамантаваў кола. Выцягнуў болт і ручным дрылём расвідраваў утулку і замяніў яе на кавалак трубкі, якую загадзя падпілаваў нажоўкай. Затым прыкруціў усё на свае месцы і падняў вазок і пракаціў яго ўзад уперад. Даволі спраўна. Хлопчык сядзеў і назіраў за ім. Уранку рушылі далей. Спустошаны краявід. Шкура кныра прыбітая да дзвярэй гумна. Кішма пацукоў, толькі хвасты мільгаюць. Усярэдзіне ў бляклых палосках святла з крокваў звісалі 3 целы, высахлыя і пыльныя. «Можа, тут нешта ёсць?» – сказаў хлопчык. «Мо кукуруза ці яшчэ нешта?» «Хадзем адсюль», – адказаў мужчына. Найперш ён дбаў пра абутак, яшчэ пра ежу. Пра ежу абавязкова. У старой вяндлярні, скалочанай з негабляваных дошак, яны знайшлі кумпяк, падвешаны ў куце пад самым дахам. Падобны да муміі, сухі і зморшчаны. Ён усадзіў у яго нож. Барвянае і салёнае мяса ўсярэдзіне, тлустае і смачнае. Яны смажылі яго ўначы на вогнішчы тоўстымі скрыгалямі і варылі яго ў бляшанцы разам з бабамі.